Старшыня Салігорскага раённага савета дэпутатаў Алла Калеева наведала філіял «Салігорскі хлебазавод». Сустрэча з калектывам адбылася на рабочых месцах. Алла Калеева прайшла па тэрыторыі цахоў хлебабулачных і кандытарскіх вырабаў. Напярэдадні свята Вялікдзень тут ідзе работа ў інтэнсіўным рэжыме. Неабходна забяспечыць святочнымі кулічамі пакупнікоў не толькі Салігоршчыны, прадукцыя адпраўляецца ва ўсе куткі Беларусі. Алла Калеева паразмаўляла з работнікамі, пацікавілася заработнай платай, умовамі працы, адпачынку, распытала пра праблемы. Ад адной з супрацоўніц прадпрыемства ў адрас старшыні савета дэпутатаў паступіла пытанне асабістага характару, вырашэнне якога ўзята на кантроль. Мы сегодня прошли просто по заводу, мне было даже интересно, в общем-то, ну, я и ранее когда-то бывала, но очень давно уже на заводе, что изменилось, какие новшества на нашем заводе. Ну, наш завод всегда занимал, скажем так, лидирующие позиции, и радует, что вот за эти годы, пока я не была закуплено и новое оборудование, завод выглядит достойно, скажем так. Конечно же, пообщалась с людьми, тоже меня очень обрадовало, что у людей хорошее настроение, несмотря на, скажем, такой просто вал работы сейчас. Люди довольны своей работой. Радует то, что работали сегодня в цехах не только, ну, люди, которые обычно работают, рабочие, а работали ИТРовские работники, так как, ну, скажем так, большой объем и надо делать быстро, потому что вот эти дни – это, скажем, заработок завода и их заработная плата в том числе. Філіял «Салігорскі хлебазавод» уваходзіць у структуру Барысаўскага камбіната хлебапрадуктаў і з'яўляецца адным з вядучых вытворцаў хлебабулачных вырабаў у рэгіёне. Выпуск прадукцыі каля 20 тонн у суткі. Вытворчасць пастаянна абнаўляецца. У апошні час надаецца вялікая ўвага напрамку здаровага харчавання пры вытворчасці прадукцыі. Постоянно вкладываем деньги в модернизацию, обновляем транспорт. На сегодняшний день у нас запланировано поставить еще одну печку для мелкоштучных булочных изделий, так как эта продукция набирает популярность. На сегодняшний день к уровню прошлого года за 3 месяца мы прибавили плюс 200 тонн. Добились мягкости хлеба.